Які закон парушыў Лукашенко, у які развод ён паверыў, а таксама, што вядома пра ўзнагароду незвычайнага калгасніка і затрымання вядомага журналіста. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Учора Лукашенко заняўся будоўляй дарог і высяленнем беларусаў з Мінска. Гэтая нарада з чыноўнікамі была анансаваная яшчэ на дажынках, дзе Лукашенко адзначыў, што для яго перанаселенасць сталіцы – гэта катастрофа. Нельзя стягивать людей в 2-3 города в стране, а то и в Минск. Горький опыт наших соседей говорит о том, что это катастрофа для тех, кто живет, допустим, в Минске или в Москве. Вырашаць гэтую праблему Лукашенко збіраецца наступным чынам. Максімальна засяляць гарады-спутнікі вакол сталіцы, тыпу як тыя ж Смалявічы, і ад іх пракладваць хуткасныя дарогі ў Мінск. Альбо, як варыянт, запускаць паміж сталіцай і гарадамі-спадарожнікамі нават наземнае метро. На самай справе пра гэта ён кажа ўжо вельмі даўно, але канкрэтна тут цікавы адзін амаль незаўважны момант. Просто послухайте гэтую цитату. Поэтому надо создавать нормальные, не только автомобильные, но и железнодорожные и прочие сообщения. Знаю, что и струнный транспорт разрабатывается, много разработок в мире, уже есть хорошие примеры. Тут Лукашенко кажа пра струнны транспорт, прычым гэта ўжо не ў першы раз. У пачатку лета ён казаў, што гэта можа быць у будучыні адзін з варыянтаў транспартнай сувязі паміж Мінскам і Дзяржынскам. І гэта па шчырасці выклікае вялікае здзіўленне, бо струнны транспорт, які згадвае Лукашенко, гэта нашумелы і сумна вядомы праект Skyway Анатолія Юніцкага. Ідэя ў тым, каб пускаць беспілотныя міні-цягнікі па падвесных рэйках. Абяцаюць, што яны будуць разганяцца да 500 км на гадзіну і хутка акупляцца. Гучыць прыгожа, але за гады, што кампанія гучна рэкламуе сваю распрацоўку, далей за выпрабавальныя палігоны справа не зрушыла. Нідзе ў свеце той струнны транспорт пакуль так і не запусцілі. Ды і спецыялісты ацэньваюць яго вельмі скептычна. Маўляў, дарога складаная і ўвогуле нагадвае фінансава-тэхнічную піраміду. Пра ўсе гэтыя хібы ўжо пісалі і не адзін раз, а той самы заснавальнік Skyway Юніцкі нават падаў у суд на журналістаў, але у выніку прайграў. Так што, калі Лукашенко сапраўды верыць у гэтую ініцыятыву, то гэта, мякка кажучы, дзіўнавата для кіраўніка яго ўзроўню, які хваліцца тым, што разбіраюцца ва ўсім на свеце. Бо альбо ён сам паверыў у гэтыя казкі, альбо нехта з яго атачэння яго ў тым пераканаў. Улічваючы, што ў мінулы раз, згадваючы струнны транспорт, Лукашенко гаварыўся пра яго выпрабаванні, то ўсё магчыма і яшчэ весялей. І можа быць, што ў гэтую авантюру ўжо ўліваюцца бюджэтныя грошы. Ну, а напрыканцы нарады аказалася, што Лукашенко і Путін хочуць пабудаваць хуткасную магістраль ад Москвы да Берліна. Але Берлін гэта ў ідэале, таму калі не атрымаецца, то пабудуюць хаця б да Брэста. С Минска мы имеем хорошую связь. С президентом России Владимиром Путиным мы договорились, что в ближайшее время мы обсудим вопросы строительства скоростной магистрали через Беларусь с Москвы на запад, до Бреста. По крайней мере, если западники захотят в этом участвовать, будем до Берлина работать. Нет, до Бреста и в обратном направлении на восток. І яшчэ адзін момант пра Лукашэнку. Ён, падобна, выпадкова прызнаўся, што парушае закон. Гаворка пра яго стендап уваложання, а канкрэтней вось пра гэтую фразу. Никакой предвыборной кампании. Но если я не считаю, что предвыборная кампания, имею на это право. Як заўважыў партал «Зеркало», такія заявы парушаюць беларускае заканадаўства. Афіцыйна перадвыбарчая гонка ў Беларусі яшчэ не пачалася, бо ЦВК пакуль так і не прызначыў дату выбараў. Але і нават падчас афіцыйнай перадвыбарчай кампаніі кандыдат можа праводзіць агітацыю выключна за свае асабістыя грошы, а не за дзяржаўныя, як гэта робіць Лукашенко. Выступаючы на рэспубліканскім фестывалі, ён атрымлівае відавочную перавагу перад іншымі патэнцыйнымі кандыдатамі і выкарыстоўвае для павелічэння сваёй папулярнасці бюджэт грошы. Такія дзеянні можна расцаніць як парушэнне выбарчага кодекса, і яны маглі б стаць падставай для ЦВК, каб пазбавіць Лукашэнку рэгістрацыі як кандыдата ў прэзідэнты. Але ёсць і больш сур'ёзны момант. Падобнае выкарыстанне рэспубліканскіх мерапрыемстваў у асабістых мэтах можа трактавацца як перавышэнне ўлады альбо службовых паўнамоцтваў, а гэта ўжо 426 артыкул крымінальнага кодекса. Пакаранне за такое ў залежнасці ад нюансаў ад штрафа і да 6 гадоў калоніі.
Тым часам Лукашэнку супакойваюць. Калі на выбарах 25-го года нешта пойдзе не так, то яго заўсёды падстрахуе Масква. Гэта паабяцаў расійскі пасол у Беларусі Барыс Грызлоў. Па яго словах, у выпадку нейкай дэстабілізацыі Расія акажа любую патрэбную дапамогу, пра якую папросіць Лукашенка. У перакладзе на чалавечую мову гэта значыць, што калі лукашэнкаўскія сілавікі раптам не справяцца з магчымымі пратэстамі, то змагацца з беларускім народам хутенька пад'едуць ужо сілавікі з Расіі. Дарэчы, падчас дажынак Лукашенка ўзнагародзіў аднаго вельмі незвычайнага аграрыя. Гэта маліец Шака Кейта. 36 гадоў таму ён прыехаў у Беларусь, каб стаць доктарам, але ў выніку пайшоў вучыцца ў сельгасакадэмію ў Горках. Мужчына пачынаў сваю працу звычайным даяром, але з гадамі даслужыўся да кіраўнічай пасады. Сёння ён галоўны заатэхнік прадпрыемства Нястановічы Агра. Па водгуках Кейта даўно напрацаваў сабе жалезны аўтарытэт і з такой павагай мог бы стаць старшынёй калгаса. Але гэта ўпіраецца ў абмежаваныя магчымасці для замежнікаў без грамадзянства, бо беларускага пашпарту ў мужчыны так і няма. Хаця сапраўднае імя яго бацькі Дэмба, але беларускі калектыў для простасці называе мужчыну Фёдаравічам. У Мінску затрымалі журналіста Ігара Ільяша. Гэта муж рэпарцёркі Белсата Каці Андрэевай, якая адбывае вялікі тэрмін у жаночай калоніі. Кацярыну Андрэеву разам з аператаркай Дар'яй Чульцовай затрымалі яшчэ ў восені 20-го года пасля іх стрыма жорсткім разгонам плошчы Перамен. Абедзвюм дзяўчатам далі 2 гады калоніі, але Андрэева на волю так і не выйшла. Пазней яе асудзілі яшчэ і за здраду дзяржаве. Прычым сутнасць той справы невядомая і па сёння. Але ж у выніку Андрэевай далі яшчэ 8 гадоў калоніі. Яе муж Ігар Ільяш прынцыпова заставаўся ў Беларусі. Ён казаў, што не можа эміграваць, пакуль яго жонка не выйдзе на волю. Цяпер жа канал сілавікоў пахваліўся здымкам Ільяша ў наручніках. За што затрымалі журналіста, невядома, але лукашэнкаўцы абяцаюць яму крымінальную справу. Пакаранне за праўду. Асудзілі былога міліцыянта з Ліды Юрыя Махнача, які ў жніўні 20-го года публічна расказаў пра збіццё затрыманых і падрыхтоўку міліцыі да карных зачыстак. Тады ж ён прынцыпова падаў у адстаўку са службы ў міліцыі. Пазней за небяспекі пераследу Махнач выехаў за мяжу. Цяпер жа на радзіме яго завочна асудзілі за шкоду нацыянальнай бяспецы Беларусі. Суддзя Юрый Казакевіч выпісаў былому сілавіку ажно 15 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Апроч гэтага Махначу прысудзілі вялікі штраф у 500 базавых велячыняў ці 20 000 беларускіх рублёў. Славуты Маляваныч стаў ахвярай махляроў. Акцёр і тэлевядоўца Александр Жданович расказаў, як паверыў ашуканцам. Яны пазванілі ў вельмі нязручны момант, калі Жданович збіраўся ехаць на творчы вечар, і галава была занятая іншым. Нават тое, што спачатку гэтыя нібыта прадстаўнікі банка гаварылі па-ўкраінску, мужчыну не насцярожыла. У выніку Маляванычу пачалі тлумачыць пра пагрозу яго банкаўскім рахункам, і ён паверыў, пасля чаго застаўся без грошай. Цяпер ён сумна жартуе, цытата: «Як прафесіянал скажу, сыграна было выдатна». Агулам у Ждановіча знікла каля 3000 еўра, і ў сапраўдным банку яму цяпер шчыра кажуць: на жаль, вярнуць скрадзеныя грошы ўжо немагчыма. Страшная трагедыя і нечаканая мяккасць суда. Партал «Зеркала» заўважыў гісторыю з Гомельшчыны, якая скончылася смерцю. Там немаладая пара даўно жыла разам. Мужчына нідзе не працаваў, піў і рэгулярна збіваў сваю сужыцельку. Прычым пра гэта ведалі абсалютна ўсе, і аднавяскоўцы, і нават міліцыя. Сілавікоў неаднаразова выклікалі ў гэты дом, але скончвалася ўсё адміністратыўкамі. У выніку чарговае збіццё скончылася бядой. Мужчына нанёс жанчыне не менш за 3 дзясяткі удараў. Пасля, як не дзіўна, яны выйшлі на ганах хаты пагаварыць. П'яны агрэсар падчас размовы проста заснуў, а калі прачнуўся, то ўбачыў, што яго каханая ўжо не варушыцца. Ён зацягнуў жанчыну ў хату і паклаў каля печы, бо падумаў, што тая проста замёрзла, але ж пасля стала зразумела, што сужыцелька ўжо не жывая. Тады мужчына проста пайшоў спаць, а ранкам закапаў яе на агародзе. Цела жанчыны бачыў адзін з сабутэльнікаў вясковага агрэсара. Ён нават расказаў пра гэта жонцы і прадавачкам вясковай крамы, але тыя проста не паверылі падвыпіўшаму мужычку. У выніку, праўда, жанчыну пачалі шукаць сваякі і пазней сталі вядомыя падрабязнасці. У выніку мужчына ва ўсім прызнаўся, яго судзілі, але не за забойства, бо па выніках экспертызы жанчына памерла не ад збіцця, а ад атручвання алкаголем. У выніку яе сужыцелю за здзекі і менш цяжкія цялесныя далі ўсяго толькі 3 гады калоніі.
Беларуска матэматычна даказала, што купляць бульбу больш выгадна, чым яе вырошчваць. Дзяўчына не хацела ў чарговы раз ехаць капаць бульбу ў вёску да бацькоў мужа, але ж у яе галаслоўныя запэўніванні ў духу выгадней купіць на рынку сваякі не верылі. Тады прыйшлося звярнуцца да скрупулёзнай матэматыкі. Дзяўчына ўзялася за лічбы, заключыўшы заклад на 100 рублёў са свякрухай, і перамагла. Па яе падліках для пасадкі поля на 13 сотак трэба як мінімум 808 рублёў. У гэтую суму ўваходзіць гной, паслугі трактара, аплата сажалкі, выдаткі на паліў і гэтак далей. У выніку атрымліваецца 45 мяхоў бульбы, з якіх у ежу ідзе толькі 22, а астатняе на нясенне ці на корм жывёлам. Але за тыя ж 808 рублёў можна купіць бульбу па цане 1 рубль за кіло, а гэта 808 кілаграмаў альбо 23 мяхі. Такім чынам сэнсу ў саджанні і капанні няма ніякага. Праўда, у каментарах ужо пачаліся разборкі. Некаторыя нават мяркуюць, што сэнс збору бульбы сакральны і заключаецца не столькі ў самой бульбе, колькі ў традыцыях і часе, праведзеным за працай усёй сям'ёй. Ну і ў працяг тэмы пра бульбу. Беларус стаў зоркай тык-току, зрабіўшы са сваёй машыны сапраўдны бульбавоз. Ролік сабраў ужо мільён праглядаў. У ім мужчына паказаў, як перавозіць гародніну. Поўны багажнік бульбы, прычым не ў мяхах, а россыпам, а ў салоне морква і гарбузы. Прычым пад бульбу аўтар ахвяраваў не традыцыйны ў беларусаў пад такія мэты пасад, а Мерседес. Тараканаў бачыце, а іх няма. У такую сітуацыю трапіла беларуска, якая ляжала ў адной з мінскіх бальніц разам з малой дачкой. Жанчына заўважыла ў палаце тараканаў і пачала абурацца такімі умовамі. Яна адзначыла, што персанал бальніцы ў курсе праблемы, але нічога з гэтым не робіць. І пасля выпіскі жанчына накатала ажно 3 скаргі: кіраўніцтву ў самой бальніцы, у рэгіянальны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі, а таксама ў міністэрства аховы здароўя. Міністэрства пакуль не адказала, а з бальніцы і санстанцыі адказы ўжо прыйшлі. У іх гаворыцца, што ўсё ў парадку. Маўляў, калі жанчына бачыла тараканаў, то гэта сведчанне таго, што іх паспяхова труцяць. На мінскі рынок Камароўка прывезлі незвычайны вінаград. Прадаецца ён за 29 рублёў кілаграм, але вялікія памерам са сліву ягады выглядаюць вельмі нязвыкла, і беларусы проста баяцца яго купляць. Некаторыя прадаўцы нават ставяць шыльды з надпісам, што вінаград сапраўдны, бо людзі думаюць, што гэта проста пластыкавае ўпрыгожванне вітрыны. На самай справе гэта выведзены кітайскімі селекцыянерамі сорт. Ён абсалютна нармальны, прычым у ягадах няма костак. А на гомельскім рынку прадаюць небяспечны тавар. Гэта мухаморы. Кошт аднаго пакета складае 3 беларускія рублі. Купляць іх прапануюць не для ежы, а ў якасці лекаў. На самай справе гэта вельмі небяспечна. Апошнім часам, у тым ліку сярод беларусаў, распаўсюдзілася такая з'ява, як мікрадозінг. Ужыванне вельмі малой колькасці мухамораў для стымуляцыі арганізма. Гэта, маўляў, дзейнічае як седатыўны сродак і мусіць нармалізаваць сон, пазбавіць чалавека ад трывожнасці і гэтак далей. Вось толькі навуковых доказаў у карысці менавіта мухамораў няма. Для тых жа мэтаў прасцей выкарыстаць сертыфікаваныя лекі, бо мухаморы, акрамя ўсяго іншага, утрымліваюць моцныя атрутныя рэчывы, якія могуць прывесці чалавека ў рэанімацыю. Дактары папярэджваюць, што калі аматару грыбаеду не пашанцуе, то пасля мухамораў ён можа лячыцца месяцамі і нават памерці. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.